Інвестыцыйны праект «Один район, один проект» на Рагачоўскім малочна-кансервавым камбінаце рэалізаваны ў два этапы. Падчас першага ў верасні мінулага года адкрыўся ўчастак хлебапячэння. Зараз да канца падыходзіць другі этап – мадэрнізацыя цэха натуральна-малочнай прадукцыі і складскіх памяшканняў пад прадукцыю з працяглымі тэрмінамі захоўвання. У выніку мадэрнізацыі плануецца арганізаваць выпуск да 100 тонн стэрылізаванага малака за месяц. Гэта ў прыватнасці прадукцыя з вітамінамі прамікса. Паказчык у 100 тонн запланаваны пад пітныя вяршкі. Агульная плошча складскіх памяшканняў амаль 2000 квадратных метраў. Гэтыя камеры здольныя змяшчаць больш за 900 тонн прадукцыі. Падчас наведвання аб'ектаў Рагачоўскага МКК старшыня аблвыканкама Іван Крупко пагутарыў з працоўным калектывам прадпрыемства. Абмеркаваў задачы, якія ўтрымлівае прынятая на УНС праграма развіцця краіны да 2030 года. Асаблівая ўвага ўмацаванню эканомікі, паколькі менавіта яна аснова развіцця. Для рэгіёна галоўнай задачы забеспячэнне стабільна высокіх тэмпаў развіцця, стварэнне новых працоўных месцаў, удасканаленне сацыяльнай сферы і павышэнне ўзроўню жыцця і дабрабыту кожнага жыхара вобласці. Уладзіслава Галабокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».